Панядзелак 21 кастрычніка. У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў. У студыі працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэты час. Прынамсі 3 расійскія дроны камікадзе тыпу «Шахет» цягам сённяшняй ночы залеталі ў паветраную прастору Беларусі. Пра гэта паведамляе маніторынгавы праект «Беларускі гаюн». Актыўнасць беспілотнікаў назіралася на ўчастку беларуска-украінскага памежжа ў раёне Лоева, Брагіна і Камарына. Па трывозе двойчы з аэрадрому ў Баранавічах падымалі знішчальнікі беларускіх ваенна-паветраных сілаў. Агулам па ўкраіне расейцы гэтую ночу выпусцілі 119 беспілотнікаў. 59 з іх былі збітыя, астатнія зніклі з радараў у выніку працы сродкаў радыёэлектроннай барацьбы. Харкаў расейцы атакавалі кіраванымі авіабомбамі. Яны трапілі на тэрыторыю каля жылых шматпавярховікаў. Пацярпелі 12 асобаў, але на шчасце абышлося без ахвяраў. Раніцу абстралялі і Запорожжа. У выніку удару расейцаў там пацярпелі прынамсі 5 чалавек. У Беларусі дзве бяды. Лукашенко з чыноўнікамі правёў сёння нараду пра стан дарожнай інфраструктуры. Сярод іншага абмяркоўвалі даезды з Менску да гарадоў спадарожнікаў, а таксама стан аўтамабільных дарог у малых гарадах і перспектывы развіцця чыгуначнага транспарту. Ці прыйшлі чыноўнікі разам з Лукашэнкам да высновы, што, латаючы дарожныя дзіры, класці свежы асфальт паверх лужынаў ці снегу непрадуктыўна, прэсавая служба дыктатара не паведаміла. Інтрыга да апошняга пратаколу. У Малдове падвялі вынікі прэзідэнцкіх выбараў і рэферэндуму аб еўрапейскай будучыні краіны. Для вызначэння прэзідэнта спатрэбіцца правесці другі тур галасавання, бо ніводзін з кандыдатаў не набраў неабходнай паловы галасоў. У паўторным галасаванні 3 лістапада сыдуцца дзейная прэзідэнтка Майя Санду, учора за яе аддалі галасы больш за 41% выбарнікаў, і былы генеральны пракурор Александр Стаяногла, які мае 27%. Апошняга падтрымлівае прарасейская сацыялістычная партыя блога прэзідэнта Ігара Дадона. Галоўная інтрыга разгарнулася вакол галасавання на рэферэндуме аб унясенні зменаў у Канстытуцыю, якія б замацавалі еўрапейскі шлях развіцця Малдовы. Да апошняга пераважалі галасы супраць еўрапейскай інтэграцыі. Аднак вызначальнымі сталіся вынікі галасавання ў замежжы. У выніку змены падтрымалі каля 50,5% выбарнікаў. Дзейная прэзідэнтка Майя Санду заявіла пра небывалае ўмяшанне ў выбарчы працэс. З яе словаў, крымінальныя групоўкі ўвозілі ў краіну дзесяткі мільёнаў долараў з намерам купіць каля 300 тысячаў галасоў выбарнікаў, а гэта больш за 10% ад усяго насельніцтва краіны. Гэтыя дзеянні ўлады Малдовы звязваюць з уцеклым у Расею алігархам Іланам Шорам. У Грузіі, якая, як і Малдова, мае статус кандыдата на ўступленне ў еўрапейскі звяз, у суботу пройдуць выбары ў парламент краіны. Гэтае галасаванне таксама можа вызначыць геапалітычны вектар краіны і лёс яе еўраінтэграцыі. Пасля прыняцця кіроўную партыю «Грузінская мара» закону аб гэтак званых замежных агентах і супраць прапаганды ЛГБТ фактычна спыніўся працэс далучэння краіны да еўразвязу. Напярэдадні ў Тбілісі адбыўся шматтысячны марш праеўрапейскіх сілаў, удзел у якім узяла і апазіцыйная кіроўная партыі прэзідэнтка Саламе Зарубішвілі. Яна чарговы раз падкрэсліла важнасць галасавання 26 кастрычніка, а таксама падтрымала лідараў Малдовы і Украіны, выказаўшы спадзеў, што 3 краіны адначасова стануцца чальцамі еўрапейскага звязу. 160 спробаў нелегальна мінуць мяжу з беларускага боку перадухілілі за выходныя польскія памежнікі. Паводле польскай памежнай службы, пры спробах трапіць на тэрыторыю Польшы нелегальныя мігранты кідалі камяні ў вайскоўцаў. Пашкодзілі адзін службовы аўтамабіль. Сярод памежнікаў пацярпелых не было. Медычную дапамогу надалі 4 мігрантам. За дапамогу ў нелегальным мінанні мяжы затрымалі 2 асобаў. Памежныя службы Літвы і Латвіі значнай актыўнасці нелегальных мігрантаў на сваіх участках не зафіксавалі. Міністэрства інфармацыі аднавіла доступ у Беларусі да онлайн-кінатэатру «Ока». Расійскі стрымінгавы сервіс адзін з найпапулярнейшых у нашай краіне. У ведомстве заявілі, што ўладальнікі «Ока» зліквідавалі парушэнні, якія сталіся прычынаю абмежавання доступу. Мінінфарм заблакаваў платформу 30 верасня. Афіцыйная прычына – наяўнасць інфармацыі, скіраванай на прапаганду гвалту і жорсткасці.
Тры хлопчыкі і дзяўчынка у зоапарку польскага Вроцлава паказалі дзіцянятаў надзвычай рэдкага суматранскага тыгра. Кацяняты з'явіліся на свет яшчэ ў ліпені, аднак у зоапарку пастанавілі не паказваць малых, пакуль тыя не пройдуць вакцынацыі і не адужаюць. Імёнаў маленькім тыграм пакуль не абралі. Гэта зробяць наведнікі зоапарку. Від суматранскіх тыграў на мяжы вымірання з прычыны браканьерства і скарачэння арэолу пражывання. У дзікай прыродзе засталося каля 400 адзінак такіх тыграў. І гэта былі ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Поўная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю чакае вас у вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і праграмы «Белсат Зум». Я ж на гэтым з вами развітваюся. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, дзяліцца нашым выданнем і каментаваць яго, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.